Трэба адзначыць, што юбілей гэта не толькі нагода паслухаць цудоўныя песні, склікаць сяброў за вялікім сталом. Гэта і дзень, калі падводзяцца вынікі і узважваюцца і дасягненні, і падлікі. І у выдавецкага дома «Звязда» гэты год надзвычай багаты на такія юбілеі. Адзначыць сваё 95-годдзе найстарэйшы часопіс Беларусі «Полымя». Зусім нядаўна адзначыла сваё 85-годдзе газета «Літаратура і мастацтва», а таксама роднай прыродзе споўнілася 45 гадоў. Газета «Звезда», што ў хуткім часе адзначыць сваё 100-годдзе. Дарэчы, знаўцы беларускай мовы могуць спытаць, чаму звязда, а не зорка. Няма, маўляў, такого слова ў роднай мове. Ды мы адкажам, не памыляйцеся, шаноўныя. Такое слова ёсць, і азначае яна сімвал сонца, які вянчае працэсію калядоўшчыкаў. Маладосць – гэта рамантычнасць таемнага і далёкага. Ноч ступае мяккімі лапамі, у травінак ламаюцца пазваночнікі, усе зубы у ночы малочныя, усе вочы хапаюць лямпамі, кіпцюры у ночы сталёвыя, не схавацца за тонкімі сценамі, усе зубы цікавяцца венамі, усе вочы насыцяцца стогнамі. Ты святы ці звычайны п'яніца, усё роўна чакай кожным вечарам, падрыхтуй для яе каву з печывам, каб дажыць да аўсянка раніца. Маладосць – гэта пошукі ўласнага шляху сярод свайго сёння і учора. Мой пачынаецца спеў, калі раптам кольнула штосьці ў бок, калі раптам скронь упіраецца ў столь, калі раптам крывацёк, цячэ брама, калі свет раздзяляецца бурвалкамі бедных нот, калі кнут замяняе кнот, калі кожны світанак з пагардай крывавіць усход, калі ногі нясуць па пустэчы задушаных дум, калі шэрасць звязала вясёлку ў пятлю, сум, шум. Лопнулі бурвалкі раптам у прывідны гімн, вёска в аблокі, кмін, едкі пах. Б. Марсель Пруст, я вяртаю сябе ў вачах, у радках едкі пах. Летней ночкою купайскою расцвело как-то неясною, сюда папарацци светкою. Нам с тобой, мы яе шукали устами, с поцелунками, с